Паколькі многія ўжо спрабавалі ўдакладніць аповед пра падзеі, якія ў нас адбыліся, як пераказалі нам тыя, што ад пачатку самі бачылі і былі слухамі слова, таксама і я, старанна разгледзеўшы ўсё ад пачатку, рашыўся па парадку апісаць табе, годны Тэафіле, каб ты пераканаўся ў праўдзівасці слоў, у якіх быў навучаны. У дні Ірада, цара Юдэі, жыў адзін святар на імя Захарыя, з Абіявай чаргі. Ён меў жонку з дачок Ааронавых, імя яе Лізавета. Яны абое былі справядлівымі перад Богам, беззаганна спаўняючы ўсе пастановы і прыказанні Господавы. Ды не мелі сына, бо Лізавета была няплоднай, а абое былі ўжо на схіле дзён сваіх. І сталася, калі ён адбываў службу святарскую перад Богам у сваёй чарзе, па жэрабію, як было ўсталявана ў святароў, выпала яму ўвайсці ў святыню Господаву для каджэння, а ўсё мноства народа ў час каджэння малілася звонку. І з'явіўся перад ім анёл Господаў, стоячы па правым баку ахвярніка каджэння. І стрывожыўся Захарай, бачачы гэта, ды вялікі страх ахапіў яго. Тады анёл прамовіў да яго: «Не бойся, Захарыя, бо пачута маленне тваё. Вось жонка твая Лізавета народзіць табе сына і назавеш яго Янам. Ён будзе табе радасцю і пацехай, ды многія будуць радавацца з яго нараджэння. Ён будзе вялікім на віду Господа і не будзе піць віна і секеры, ды яшчэ ад улоння маці будзе напоўнены Духам Святым, і многіх сыноў Ізраіля наверне да Господа, Бога іхняга. І пройдзе перад ім у духу і моцы Іллі, каб звярнуць сэрцы бацькоў да дзяцей, а непаслухмяных да мудрасці справядлівых, каб прыгатаваць Господу народ падрыхтаваны». І сказаў Захарыя анёлу: «З чаго я магу гэта ведаць, бо я стары, і жонка мая на схіле дзён сваіх?» І адказваючы, сказаў яму анёл: «Я Габрыэль, што стаю перад Богам і пасланы гаварыць з табою і абвясціць табе гэтую радасную вестку. І вось ты будзеш нямым, ды не будзеш магчы гаварыць аж да дня, у які гэта здзейсніцца, таму што ты не паверыў словам маім, якія збудуцца ў свой час». А народ чакаў Захарыю і дзівіліся, што ён так доўга бавіцца ў святыні. Выйшаўшы, ён не мог да іх прамаўляць, дык пазналі, што ён бачыў з'яву ў святыні, а ён даваў ім знакі і застаўся нямым. І сталася, калі скончыліся дні службы яго, ён вярнуўся ў дом свой. А праз некалькі дзён жонка яго Лізавета пачала дзіця і 5 месяцаў хавалася, кажучы: «Гэта ўчыніў мне Господ у дні, у якія зірнуў на мяне, каб зняць ганьбу маю сярод людзей».